пераезд, тому здесь такі верхал. Ну, до речі, вже і не такий верхал, тут ось тільки така нейкія транты засталіся. А так я учора ўжо сваю трупавозку, якая вышынёй з мяне прыкладна, гэта моя валізка улюбёная, я яе ўжо запакавала, таму сёння будзе трошкі лепей, тут ужо толькі такое засталося адзенне, але не ўсё, толькі такое на вешалках і, канешне, кнігі. На палічках на самой справе тут не так ужо і много ўсяго, таму спадзяюся, мы хутенька гэта ўсё запакуем. Ведаеце, у чым жах, што прыязджала я сюды з адной торбай, з адным заплечнікам і з дыванком для ёгі, і гэта было ўсё. Дарэчы, я спадзяюся, вы ўсе разумееце, што гэта ніякі не здзек. Я добра разумею, што гэта прывілей, гэта раскоша браць усе гэтыя кнігі так павольна, як я магу ў сваім тэмпе пераязджаць. Зараз часы такія, што не ўсім нам даводзіцца так лёгка і прыемна гэта рабіць. Але спадзяюся, гэта не будзе ніякім для вас нейкай крыўдай ці такім чыста забаўляльным кантэнтам, дзе можна паглядзець на чужыя кніжкі, дзе можна паглядзець на чужыя крывыя ручкі, на кардонкі, скрынкі, на тое, як я трошачкі стрэсую, але сама для сябе дакументую гэты пераезд. Таму спадзяюся, што вы ўсё правільна разумееце. Не, пераходзім на вяровачкі. Здаецца, так і павінна было выглядаць прыкольна. Паспрабуем, што будзе далей. One eternity later. Добрый вечар. Прайшло 1 000 000 гадзін з таго моманту, як я пачала завязваць вяровачкі ўсе гэтыя. Але ўрэшце рэшт, здаецца, мы перавезлі гэта ўсё. Ай, на гэтай шчаслівай ноце я пакідаю усе праблемы з монтажом і ўсім такім будучай Сашы. А зараз у сваёй хатцы добра ўсрацца, як кажуць. Добрыя ранішкі, такі фон прыгожы, што, думаю, распаведу трошкі сёння ўжо наступны дзень пасля таго, як я падымала гэтыя 100-500 мільёнаў кілаграмаў кніг. Пасля гэтага я вырашыла, што я буду гадаваць сябе як сабачку, напэўна, трошкі і за добрыя ўчынкі, за тое, што перанесла ўсе кніжкі. Сёння будзе ўзнагарода маленька, сёння вось сяброўка і пойдзем на сняданачак. А вось мой ранец так добры. Паглядзіце, птушачкі пяюць, на него немагчыма, яшчэ ў Маркс новы. Ну, паглядзім, як там. Ой, вяшчаю з таго бока пекла. Вы паглядзіце на гэтую жанчыну, яна яшчэ так шчасліва глядзіць на сваю столь, я не можу. Знойдзена ідэальная посттрэніровачная ежа. Тут трошкі падсмажаная аўсянка з какосавымі стружачкамі, з бананам, мігдалёвымі пялёсткамі і трошкі мігдальнай пасты, але любая арэхавая будзе супер, а ўнізе тварог папросту. Ось такі пратэін-боул. Сёння паглядзім, дзе ў Мінску можна купіць кнігі на замежных мовах. Напэўна, самы такі прыемны выбар у Акістоне. Вось тут, па-першае, ёсць усе гэтыя прыгажаныя
выданні Chiltern. Пагляньце на гэта, нельга паказваць людзям. Багата немагчыма. І тут даволі шмат іх. Тут ёсць і Аліса, я бачу, вось. Мне здаецца, так, 1984, маленькія жанчыны, Шерлок Холмс, Фантом оперы, ёсць Ребека Ярас. Мне падаецца, агулам тут, напэўна, адзінае такое месца, дзе я бачу больш-менш такія новыя кнігі, не толькі нейкую класіку. Што яшчэ тут? Ну, тут класічныя ўсе. Таксама такія ёсць Грэй. Дарэчы, кніга з найбольшай, напэўна, шчыльнасцю цытат на квадратны сантыметр. Там для ВК статусу проста раздолье. Ніл Гейман ёсць такое, мы асуджаем трошачкі. Ось яшчэ ёсць маленечкая палішка на беларускай мове, але тут, неяк доктор Жывага, як вам на беларускай мове, як і на расійскай. Тут класіка, што там на ростанях. Што гэта? Вау, very demure. Прыгожае, дарэчы, выданні. Такія нічагошныя, такія, ведаеце, ціхая раскоша. Але не на беларускай, што тут. Людзі на балоце, 3 таварышы, чакаць. Не густа, я вам скажу. 1, 2, 3, 4, 5, 6 кніг. Кайф. Зазірнем на беларускую палічку ў белкнізе. І тут мне вельмі падабаецца суседства. Максим Богданович выбраны. Лепшы муж. Тосты, рычы. Мне падаецца, у нас могуць быць траблы з беларускімі выдавецтвамі, пакуль мы выдаем вось такімі вокладкамі, як вам. Гэта таксама такое трохі Ася Лаўрунович у нас дома. Гляньце, які загадкавы погляд. Сэрцайка. Вера, надзея, любоў. Прачытала правільна з 3-го разу, таму што першыя 2 былі Міларад Пейдж. Такая сёння раніца, таму што ўчора была гонка, позна ўвечары я яе неяк прапусціла, таму што Майамі 23:00, а я люблю ўставаць раненька, таму сёння з раніцы такой прыемны ранак. Я ведаю, што нікому з вас гэта не цікава, але пакуль ніякай асалоды, Ферстапен першы. Ой, Форца Феррары, гэта, канешне, прамы шлях вам да псіхатэрапеўтаў. Дзень добры, я з пункту дастаўкі Озон з вешалкамі, таму што не толькі кнігі чакаюць таго, каб урэшце быць разабранымі, але яшчэ ўсё маё адзенне, вопратка, ўсё гэтае, транты гэтае. Я урэшце адчула моц зрабіць гэта, каб разабраць вось гэтыя псеўда-падлогавыя палічкі, і калі не разабраць, дык хоць абраць, што чытаць наступным папяровым. Вось, яшчэ вешалкі прыехалі, можа, трошачкі навяду парадкі ў гэтым доме. Спонсор гэтага ўсяго моя святочная кава Flat White, таму што заўжды бяру амерыкана, але зараз адчула, што мне патрэбен большы шугар-раш, каб з гэтым разабрацца. Таму давайте паглядзім, які будзе настрой, што я там абяру. Ёсць у мяне падазроны, але давайте захоўваць інтрыгу. Итак, у чым былі мае падазроны? Я думала ўзяць восень у Вільнюсе, але зараз, так-то травень, і я ўжо прачытала, дарэчы, менавіта гэтае апавяданне, думала працягваць, але нешта не падаецца, гэта больш такое на восень. У мяне яшчэ была ідэя, канешне, да 9 траўня, можа пачытаць «Дараванне», яна такое маленечкае, можа, я так і зраблю, дарэчы, там уся гэтая тэма вялікай айчыннай, але не ўпэўнена. Мне так зайшоў план Баба Розы, што я думала яшчэ пра Локісава, і гэта таксама нармалёвы такі, можа, быў бы варыянт. Але
Я першай у гэтай кватэры прачытала вось гэтую красуньку, партрэт мужчыны ў чырвоным. Тут цэлая гісторыя з гэтай кнігай, таму што гэта такі даволі знакаміты партрэт доктара Потцы з пэндзля Сарджэнта. Я думаю, вы бачылі калісьці яго, гэтага імпазантнага мужчыну. І смех у тым, што калі да гэтай кватэры мы рабілі яшчэ рэндэр, то моя сяброўка-дызайнерка просто по приколу так мне ўставіла гэтага мужчыну ў калідоры. І мне было вельмі смешна, таму што гэта першы мужчына ў гэтай кватэры, які з'явіўся. Ну не, я трошки, канешне, вам хлусю з той нагоды, што тут былі усякія будаўнікі, вось гэта ўсё. Але я ўжо яе прачытала, і ў чым увесь сэнс таго, што адбываецца. Такая кніга, ведаеце, ніякага сюжэту, адні вайбы, але вайбы Бель-эпок у Францыі, канец 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Усе дэндзі, нічога не робяць, ва ўсіх шмат грошай. І гэта, ну, неяк супакойвае мяне. Я люблю такое таксама чытаць. Гэтыя норавы цікавыя, там трошачкі пра Уайльда ёсць, трошачкі ёсць вось вакол прустаўскіх герояў, і таксама там адзін з сяброў знаёмых гэтага доктара Потцы, гэта Монтескью, які быў натхненнем для Пруста, для вобраза доктара, якога доктара? Для вобраза Шарлюса, які там дзейнічае, асабліва ў 4-й частцы. І мне падаецца, што інтрыгу захаваць не атрымалася. І будзем мы браць Садом і Гаморру. Ну, вось такое хочу чытаць на свой дзень нараджэння прыкладна. Ёсць яшчэ у перакладзе любімага вось тут. Можна будзе параўноўваць, хто будзе пераможцам у гэтым батле, Баелская ці любімаў. Girl Power, спадзяюся, Леначка. Якая Леначка, яна табе доктар Баелская не падвядзе. Таму мне падаецца толькі лагічным пасля партрэта мужчыны ў чырвоным чытаць Садом і Гаморру Пруста, таму што нарэшце ўжо дарасла да гэтага, да гэтых вашых збачэнцаў і вычварэнных забаў. Выпраўляюся на спатканні з французам. Вось мы сустракаемся сёння каля піраміды Лувра. Карацей кажучы, нейкія спатканні. Паглядзіце на гэта алергічны нос. Гэта алергія прымусіць мяне працерапіць нос наскрозь калісьці. Карацей кажучы, вырашыла выправіцца ў нейкае кафэ, купіць, замовіць сабе такой кавы з малаком, можа, як любіў Пруст, з круасанам, можа, нават. І там пачаць Садом і Гаморру чытаць, таму што я лічу, заслугоўвае на тое, каб асабліва неяк распачаць гэты 4-й том. І я сабе зраблю прыемнае.